І нібыта цеплынёй сваёй сагрэлі нас бацькі. Сёння адзначаецца Міжнародны дзень шчасця. Усе мы віншуем вас з гэтым днём, і паэтычным падарункам для вас прагучыць верш Антона Анісовіча, члена Саюза пісьменнікаў Беларусі. Каб быць счаслівым, што патрэбна чалавеку? А трэба радавацца ранкам, што прачнуўся, здаровы, што не п'еш са стогнам лекі, што сам вадой халоднай спаласнуўся, што ўзыход і захад бачыш сонца, на галосы птушак чуеш спеў, чтоб над табою неба сінь бясконца, што многа добрага ўжо зрабіць паспеў, што можна з ветрам у хуткасці спрачацца, на лузе паваляцца ў траве, всё гэта шчасцем будзе называцца. Бо шчасце ў тым, што чалавек жыве.